Пастаўлены, і баначкі, і стаканчыкі, і трубачкі, нават куфэра. Ой, а это кто? Ой, да ў мяне госці. Добры дзень. Добры дзень! Я чараўніца гукаў, а гэта моя цудоўная лабараторыя. Тут сабраныя розныя прадметы. Куфэрачак, стаканчыкі з трубачкамі, баначкі. Пры дапамозе гэтых прадметаў я ствараю розныя цуды. Вось, напрыклад, гэтыя баначкі з вадой, яны цудоўныя. Зараз я вам пакажу. Сапраўды, толькі што вада ў баначках была празрыстая, а яшчэ яны і музычныя. Паслухайце, калі ласка. Чулі? А мы з вамі зможам паказаць чараўніцы гукаў, як іграем на баначках? Зможам, я думаю. Но перад гэтым мы з вамі падрыхтуем нашы пальчыкі, так? Детки, зайчики, разминали пальчики. Ти-ти-ти, ти-ти-ти. На мизинчик, на мизинчик. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Все побегли в магазинчик. Прыг, скок, прыг, скок. Там ничего не купили. Не, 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 не. Бо все грошики згубілі. Ох, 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 ох. Ілля пакажа мелодыю, калі ласка. Дзеці, а зараз мы з вамі праспяваем гаму. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Музычныя інструменты не гучалі, а атрымалася мелодыя. Дзеці, а вы ведаеце, як атрымалася мелодыя? Так! Хто нам адкажа? Мілана, калі ласка. Калі мы стукаем палачкай па баначцы, атрымаецца мелодыя. Дзеці, паслухайце. Баначка якога колеру выдае нізкі гук і высокі? Дзіана. Чырвоная баначка нізкая, а фіялетавая высокая. Чараўніца гукаў, у тваёй лабараторыі ёсць стаканы з трубачкамі. Дзеці, а вы хочаце пагуляць з імі? Так! Малайцы. Дзеці, а зараз мы з вамі ўспомнім папеўку «Чы, чы, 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 верабей». Прагаворым тэкст. Чы, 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 верабей. Не клюй маіх канапей, бо я табе вераблю многа страху нараблю. Праспяваем папеўку акапельна. Чы, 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 верабей, не клюй маіх канапей, бо я. Зайграем з акампанементам. Ши, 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 не робей, не клюй моих горобей. Бо я табе не раблю, много страху нараблю. Бо я табе не раблю, много страху нараблю. Мы з вамі будзем працягваць развучваць беларускую народную песню «Зайграй жа мне дударочку». Успомнім першы куплет. Зайграй жа мне дударочку, а я патанцую. Курка яйка мне знясе, табе падарую. Тум, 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 та, тум, та, табе падарую. Тум, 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 та, тум, та, табе падарую. Развучым другі куплет. Зайграй жа мне дударочку, як сам разумееш. Зайграй жа мне дударочку, як сам разумееш. Зайграй, сівы галубочку, тое, што умееш. Зайграй, сівы галубочку, тое, што умееш. Тум, тум, тум-та, тум-та, тое, што умееш. Тум, тум, тум-та, тум-та, тое, што умееш. А зараз я прапаную вам стаць маленькімі кампазітарамі. Дзяўчынкі пры дапамозе воплескаў рук будуць выконваць рытмічны акампанемент пройгрыша, а хлопчыкі пры дапамозе музычных шарыкаў. Дзяўчынкі. Хлопчыкі. Усе разам. Зайграй жа мне дударочку, а я патанцую. Курка яйка мне знясе, табе падарую. Тум, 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 та, тум, та, табе падарую. Тум, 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 та, тум, та, табе падарую. Зайграй жа мне дударочку, як сам разумееш. Зайграй, сівы галубочку, тое, што умееш. Тум, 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 та, тум, та, тое, што умееш. Тум, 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 та, тум, та, тое, што умееш. Наступны экспанат маёй чароўнай лабараторыі — вось гэты куферак. Ён напоўнены разнастайнымі гукамі. Паслухайце, калі ласка. На сонцы цёмны лес зардзеў, у даліне пар белей тонкі, і песню раннюю запел лазурі жаўранак звонкі. Зараз мы з вамі паслухаем музычны твор «Песня жаўранка» Пятра Ільіча Чайкоўскага. Здесь земля, мой дом родной, здесь жизнь моя, здесь счастлив я, и потому пою я, летаю я, махаю я, небес простор ласкает взор, и льется песнь моя. Моя река, капелька, на луг, на лес, с небес кап, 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 на пустырь. выконваў гэты музычны твор? Мужчынскі ці жаночы? Больше. А сапрана ці альт? Віка? Сопрано. Таксама ўмее спяваць. Вось паслухайце. Ля-ля-ля-ля-ля. Які голас гучаў, Ілля? Гучаў альт. Ля-ля-ля. А цяпер які голас гучаў, Максім? Гучаў голас сопрано. Дзеці, вы пры дапамозе палотнаў будзеце вызначаць вышыню гукаў музыкі. А вы таксама будзеце вызначаць вышыню гукаў музыкі толькі пры дапамозе гэтых птушачак. А вы пры дапамозе фарбаў пакажаце настрой музыкі. Здесь над землей мой дом родной, здесь жизнь моя, здесь счастлив я, и потому пою я, летаю я, порхаю я, небес простор ласкает взор, и льется песнь моя, моя река, капелька, на луна с небес на кусты, на листы, на Здесь в вышине приятно мне, пока рассвет и мягок свет, это здесь ликую, и сердцу я песнь свою, но кто из вас хотя бы раз слыхал, как я пою? У маім куфэрку засталася яшчэ адна цудоўная музыка. Хочаце яе выканаць? Ой, вы гости дорогие, добро, что собрались, потанцуем веселую, если постараемся. Веселуха, веселуха, веселуха ты моя, веселуха, веселуха, полька белорусская. Ух! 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 Вы хочаце пагуляць гульню? Так. Я буду перадаваць гэту нотку, а вы будзеце выказваць свае думкі наконт таго, што вам вельмі спадабалася на занятку і было цікава. Оля, калі ласка. Мне спадабалася спяваць папеўку. Мне спадабалася гуляць у гульню. Мне спадабалася танцаваць. Перадавай нотку. Мне спадабалася граць на музычных палачках. Мне спадабалася граць на музычных шарыках. Мне было цікава слухаць музыку. Мне спадабалася танцаваць. Мне спадабалася вадзіць кавалку. Мне спадабалася дуць трубачку. Оля на занятку сёння вельмі добра спяваў. Мілана старанна выконвала рытмічныя рухі. Роберт з зацікаўленасцю гуляў у гульню «Ты зязюлька не кукуй». Дыяна правільна артыкуліравала у папеўцы чы-чы-чы і рабей. Семён выконваў вельмі актыўна і правільна рухі палотнамі. Віка з зацікаўленасцю гуляла ў гульню. Толя вельмі актыўна танцаваў і спяваў танец весялуха. Ксюша выконвала правільна пальчыкавую гімнастыку. Каралінка сёння вельмі уважліва слухала музыку. Дзеткі, мне ў вас вельмі спадабалася, але прыйшоў час нам развітвацца. Напаследак я хачу вам падарыць вось гэты цудоўны мяшочак. У ім вы знойдзеце для сябе смачныя пачастункі. Да пабачэння! Да пабачэння. А зараз мы з вамі пойдзем у групу. Наш милый дом, ребячья болтовня.